Да, блізка гуляць нават барацьба ідзе, каб адцягнуць краіны нашага рэгіёну з уплыву Расіі. І ў нас у Беларусі самая складаная сітуацыя, таму што ў Арменіі, напрыклад, урад і народ ідуць разам. Ва ўкраіне Зеленскі, украінская армія і грамадства украінскае ваююць супраць расійскай пагрозы. Тое самае ў Малдове перамаглі на выбарах праеўрапейскія сілы. А ў нас урад лукашэнкаўскі, ён змагаецца супраць незалежнасці, і народ з рухам у выгнанні са Святланай Ціханаўскай спрабуюць гэтую незалежнасць адбіць. Але ўзровень таго, як прымаюць Ціханаўскую, ён адпавядае ўзроўню дзяржаўнага лідара. Такім чынам Еўропа як бы сігналізуе: мы разумеем, што у вас няма дзяржавы, у вас няма афіцыйнага статусу, у вас абмежаваны ўплыў на сітуацыю ў Беларусі, але мы ўсё роўна прымаем вас на ўзроўні як прэзідэнт дзяржавы, таму што мы верым, што Беларусь стане незалежнай еўрапейскай краінай. І таму за апошні месяц толькі гэта прэм'ер Стармер, это прэм'ер Нідерландаў, это прэзідэнт Зеленскі, гэта адкрыты інфапоінт у Рады Еўропы ў Вільні, перад тым Мелоні, Санчес, прэм'ер Гішпаніі. Яны пасылаюць месседж беларусам, што мы змагаемся ў тым ліку і за вас. Чаму гэта адбываецца цяпер? Таму што выйшаў вельмі важны дакумент 2 тыдні таму назад у распрацаванай службай знешніх дзеянняў Кая Калас пра тое, што умовы і патрабаванні еўрапейскага звязу да мірнага пагаднення з Расіяй. І ў адрозненне ад амерыканска-украінска-расійскіх перамоваў там ёсць вельмі важная розніца. Там уключаны таксама патрабаванне вывесці войскі з Беларусі, з Малдовы, з Грузіі. І гэты дакумент, ён зараз абмяркоўваўся кулуарна. Я думаю, што ён стане такой policy paper, тое, што Беларусь таксама частка гэтых перамоваў цяпер. І для Еўропы, напрыклад, інтарэс, каб не толькі расейцы спынілі лінію фронту на тэрыторыі Украіны, але таксама, каб вось гэтая тэрыторыя Беларусі, гэтая мяжа на ўсходзе Літвы, Латвіі і Польшчы, каб яна была бяспечная і без расійскай ваеннай прысутнасці. І мы тут, як бы, нашы інтарэсы еўрапейскага звязу, яны супадаюць. Так, цікаве питання, ці супадають в цьому питанні якби інтереси фактичного керівника Білорусі. Сьогодні з ким все одно доведеться вести перемови навіть по виводі цих військів, ну, ці якіякольвік, як тепер, наприклад, веде Франція з Олександром Лукашенком. Ми ведаємо, 2 тижні тому був дзвонок Макрона, і на гэтым тижні був гэты таємничий візит керівника виведки Франції у Менск. Ваш колега Денис Кучинський казав, що ви ведали загадзя про дзвонок Макрона Олександру Лукашенку. То, може, ведаєте так само, що, які плани у Франції? Ці, таким чином Франція фактично відкриває особний канал, трек, як тепер можна казати, комунікації з Менском, як це раніше зробив Вашингтон? Ну, лінія камунікацыі з Менскам заставалася заўжды. З Менскам сустракаюцца дэлегацыі еўрапейскіх краінаў, кожны год прыязджаюць на ўзроўні дырэктароў ці асобных аддзелаў Міністэрства замежных справаў, па лініі спецслужб. І Польшчы, калі па пачобуту яны займаліся яго вызваленнем, таксама сустракаліся і фізічна, і не толькі. То бок гэтая камунікацыя не перарывалася. І калі нехта кажа, што вот няма дыялогу, Еўропа не размаўляла, это неправда. Усе 6 гадоў быў дыялог. Праблема была з боку Менска, што Менск не хацеў вызваляць, не хацеў гаварыць пра палітвязняў, не хацеў спыняць рэпрэсіі. Але зараз у Менска сапраўды складаная сітуацыя, таму што прыбыткі змяншаюцца. Вось гэты бум пасля пачатку паўнамаштабнай вайны, эканамічны бум, ён прасеў, эканоміка ў стагнацыі, цяпер ён чапляецца за кожную саломінку. Яшчэ і Расія перашкоды робіць экскаліям, так, і транзітам угнаенняў ці іншых тавараў. І ён зараз хапаецца за кожную саломінку, каб зменшыць на сабе санкцыйны ціск і гатовы нават вызваляць палітвязняў. І вот у такія моманты слабасці Лукашэнкі не трэба змякчаць, а трэба, наадварот, патрабаваць больш, трэба аказваць яшчэ большы ціск. І я думаю, тут якраз еўрапейская роля гэты ціск аказваць. А амерыканцы, якія ўжо ўступілі ў трэк перамоваў, выстаўляць і класці на стол патрабавання. Зараз да амерыканцаў яшчэ дойдзем, але давайте, можа, з французамі разберемся. Дык у выніку Лернай прыязджаў навошта ў Менск? Тушыць канкрэтны нейкі пажар? Напрыклад, тое, што там некая інфармацыю валодае украінская выведка, пра якую шмат гаворак, але ніхто не ведае пакуль што публічна, на чым эта інфармацыя палягае. То бок тушыць пажар, ці гэта ўжо больш пра месца Беларусі вось у пасляваеннай архітэктуры? Ну, па-першае, ніякай афіцыйнай інфармацыі пацвярджэння пра яго прыезд так і не было, і хутчэй усё не будзе, і невядома, ці ўвогуле ён прыязджаў, якім чынам адбываецца камунікацыя. Тое, што кантакты ёсць і спецслужбы
трымаюць сувязь, гэта факт. Просто невядома про это. І все. Про Макрона вядома было, то я... Да, невядома, але няма пацвярджэння, і, магчыма, яго і не будзе ніколі. Таму абмяркоўваць, дзеля чаго тут не мае сэнсу. Але ў Макрона быў вельмі ясны мэсэдж, які быў перададзены потым журналістам, гэта не дапусціць паўторнай эскаляцыі з тэрыторыі Беларусі. Справа ў тым, што украінцам трапіліся пляны Расіі на 27-28 год эскаляцыі ваеннай сітуацыі з выкарыстаннем беларускай тэрыторыі. Украінцы разумеюць, што калі будзе паўторны напад, ён можа быць з выкарыстаннем беларускіх перадатчыкаў, беларускіх пускавых установак, расійскай вайсковай тэхнікі на тэрыторыі Беларусі ці нават з выкарыстаннем арміі. І таму украінцы паднялі шум, хвалю. І вось это вынік этой хвалі. І гэта вынік этой хвалі, таму што цяпер усе разумеюць, што Пуцін не збіраецца заканчваць вайну. Пуцін не збіраецца, нават у выпадку перамір'я, хутчэй яно будзе часовае. І зноў жа, калі будзе нейкае перамір'е, будзе спыненне вагні, каб яно было доўгатэрміновае, вельмі важна абрубіць гэтыя канцы. Не пакінуць Пуціну інструменту для паўторнай эскалацыі. Тым больш наступнай ахвярай расійскай агрэсіі можа быць не Украіна, это могуць быць і краіны Еўразвязу. І таму Макрон, у тым ліку таму, званіў Лукашэнку. З іншага боку, гэта і дае карты таму ж самому Лукашэнку. Цяпер ён можа фактычна прадаваць вось гэты тавар моўнае паветра, што добра, я не уступлю вайну, але вы там, хоць яго, можа, пра гэта і ніхто не просіць. Можа быць. Гэтаксама і з ядзернай зброяй, гэтаксама і з грэшнікамі. Ён можа казаць, ну окей, я не буду ваяваць. Але выглядае, што сітуацыя так далёка ўжо зайшла, і ён мае настолькі мізэрную суб'ектнасць, і на рашэнне фактычна не ўплывае, а проста атрымлівае інструкцыі з Крамля, то я думаю, што калі будзе інструкцыя з Крамля запусціць, прыняць, паставіць войскі, у Лукашэнкі проста не будуць пытацца. Вось хацеў бы, трошкі пра перспектыву Лукашэнкі ў гэтай гісторыі. На ваш погляд, ён сапраўды спрабуе атрымаць больш самастойнасці ад Масквы, ці уласна проста робіць тое, што можа рабіць у гэтай сітуацыі, каб прынамсі павысіць уласны кошт у вачах свайго атачэння, што ён тут нібыта рашала? Тое, што ён хоча больш самастойнасці, больш уплыву, это факт, это відавочна, любы дыктатар гэта хоча. Пытанне, што ён на павадку, даўжыня павадка рэгулюецца не ім, і ён можа быць на метр даўжэйшы, на метр карацейшы, але ён усё роўна на павадку. І таму пра спецслужбы вядуцца перамовы? Пра спецслужбы, таму што это звычайная практыка. Асабліва ў выпадку з дыктатарскімі рэжымамі ў ваеннай сітуацыі праводзяць перамовы, якія могуць адкрыць дарогу для нейкіх палітычных перамоваў. Але пакуль няма ніякіх сігналаў аб гатоўнасці Менску мяняць сваю палітыку. Менск, Лукашенка выдатна ведае, што яму трэба зрабіць для паляпшэння адносінаў. Дастаткова вызваліць усіх палітвязняў, спыніць рэпрэсіі, не рабіць дэманстратыўных правакацыяў на мяжы з дронамі, з ядзернымі вучэннямі, з арешнікамі. І адразу стаўленне да яго памяняецца. Ён гэта не робіць, наадварот, ён нагнятае. Нават там, дзе Пуцін, хутчэй за ўсё, на яго і не цісне. Так, мы гэта таксама тое, што можна рабіць Менску для паляпшэння сітуацыі, мы паўтараем ці не штодня у гэтай студыі. Яшчэ па амерыканскаму дыялогу прытармазіў, забуксаваў, на паўзу пастаўлены розныя інтэрпрэтацыі гэтага працэса. Джона Кола даўненька ўжо ў Менску не бывала. На жаль, палітвязні працягваюць знаходзіцца за кратамі. Ці вядома у гэтым трэку, у чым заключаецца вузел, які немагчыма развязаць, каб працэс пайшоў далей? Мы ж бачым, што ўжо адна за другой міжнародныя еўрапейскія федэрацыі спартыўныя адмяняюць бан для беларускіх спартоўцаў пад дзяржаўным сцягам. Адпаведна, мы можам зрабіць выснову, што частку здзелкі ЗША нейкім чынам але выконвае. Там з ізаляцыі беларускі спорт выходзіць. У чым заключаецца загвоздка, чаму затармазіўся дыялог? Я асабіста не думаю, што спартовыя мерапрыемствы звязаныя з амерыканскімі перамовамі нейкім чынам гэта выводзіцца, таму што тэма сыходзіць, няма гарачай фазы вайны у вачах міжнароднай супольнасці. Ну і алімпійскі камітэт, ён мае сваю логіку ў тым, каб дапускаць больш. А цяпер, значыць, што не задараецца добрага для Беларусі, ўжо все лічаць, што это Амерыка і Трамп. Так, але, напрыклад, амерыканцы настроеныя рашуча. Апошняе вызваленне это быў пачобут і абмен. Яно было трошкі іншае, чым папярэдняе вызваленне ў студзені, калі, ну і папярэднія месяцы, калі вызвалялі вялікую групу людзей, бальшыня засталася ў Беларусі, частку вывезлі, але я спадзяюся, што яно працягнецца. І Колу званіў Ціханаўскай, запэўніў, што ўсё ідзе. Гэта вось цяпер? Ну, вось месяц таму назад, што нічога, пару тыдняў, яно не спынілася. Ёсць пэўныя складанасці ў гэтых перамовах. Перамовы з Лукашэнкам гэта вельмі складана. Зразумела, што Лукашенка пастаянна мяняе правілы гульні, мяняе ўмовы. Натуральна, у Лукашэнкі з'яўляецца адчуванне, што ён можа паламаць Еўропу. У
у яго спадзяванне, што ён праз Амерыку зможа зламаць цэласную пазіцыю Еўропы. І мне здаецца, што калі Еўропа пачне здаваць і пачне гэты трэк, яно аслабіць амерыканскія пазіцыі. Чаму Лукашенко ўсё аддае Трампу? Таму што ён разумее, што ад Еўропы нічога не атрымае. Ну, ці гэта будзе інакш і цяжэй. Так. І ці інакш цяжэй. І цяпер, магчыма, ёсць у Лукашэнкі спадзяванне, што калі Еўропа дрогне, калі зараз пачне развальвацца еўрапейскі фронт, то яму ўжо амерыканцы будуць непатрэбныя. Але тут важна вось гэты амерыканскі трэк падтрымліваць. Мы падтрымліваем, мы камунікуем, і мы спадзяёмся, што ў гэтым годзе будзе больш вызвалення, а ідэальна, каб усе выйшлі на волю.